Беларусь нарощивае сілы супрацьпаветранай абароны цяпер супольна з Расіяй, ды працягвае сцягваць мігрантаў да заходняй мяжы. Пра гэтую ды іншыя тэмы падрабязней у аб'ектыве. Я Александра Пуціла. Добрый вечар. Эскалацыя на беларуска-польскай мяжы можа прывесці да поўнага перакрыцця ўсіх пагранпераходаў. Ужо каля 15 тысяч жаўнераў абараняюць нашу мяжу. Польскае войска, памежная служба і паліцыя кожнага дня выконваюць тытанічную працу па абароне радзім. Як развязаць міграцыйны крызіс, Святлана Ціхановская абмяркоўвала ў Берліне. Я толькі што праводзіў сустрэчу са знешнепалітычнай службы Ангелы Меркель, якая да гэтага часу застаецца выконваючай абавязкі канцлера Германіі. І так, безумоўна, для іх это таксама прыярытэтнае пытанне. 5 гадоў зняволення для анархіста Миколая Дзядка. Исчерпывающих доказательств виновности Николая в тех преступлениях, в которых его якобы обвиняли, абсолютно в деле нет. Гэта праява дзяржаўнага тэрарызму. Так прэм'ер-міністр Польшчы Матэуш Маравецкі назваў дзеянне афіцыйнага Менску на заходніх межах Беларусі. Па словах кіраўніка ўраду, беларускія ўлады выкарыстоўваюць мігрантаў у якасці жывога шчыту. Што адбываецца сёння на беларуска-польскай мяжы, адслежвалі мае калегі. Лагер не за калючым дротам, а перад ім на апублікаваным Мінабароны Польшчы відэа побач з мігрантамі стаяць беларускія сілавікі. Гэта яшчэ адзін доказ штучнага характару міграцыйнага крызісу. Кажуць, у Польшчы адказнасць за яго яны ўскладаюць на Пуціна і Лукашэнку. Неимпериальная политика России развивается. Мы это добра бачым. Польскія ўлады заклікаюць грамадзянаў падтрымаць войска і памежнікаў. Напярэдадні Дню незалежнасці апублікавалі заклік ветэранаў варшаўскага паўстання. Ужо каля 15 тысяч жаўнераў абараняюць нашу мяжу. Польскае войска, памежная служба і паліцыя кожнага дня выконваюць тытанічную працу па абароне радзімы ад нападаў рэжыму Лукашэнкі. Яны павінны адчуваць нашу падтрымку і павінныя ведаць, што за імі стаіць увесь народ. У Варшаве ў сераду прымалі кіраўніка Еўрапейскай рады Шарля Мішэля, які анансаваў увядзенне новых санкцыяў супраць Менску, магчымае блакаванне авіапералётаў з краінаў Афрыкі і далёкага ўсходу, а кіраўнік польскага ўраду Матэуш Маравецкі не выключыў поўнага закрыцця польскай мяжы, у тым ліку для транзіту грузаў. Цяпер жа расце чарга на ўезд у Беларусь. Сітуацыю на мяжы абмяркоўвалі праз тэлефон Уладзімір Пуцін і Ангела Меркель, якая пакідае пасаду канцлеркі краіны, якую мігранты часта называюць канчатковаю мэтаю свайго падарожжа. Ангела Меркель у размове з прэзідэнтам Пуцінам падкрэсліла, што выкарыстанне беларускім рэжымам мігрантаў у якасці інструменту бесчалавечнае і непрымальнае і папрасіла прэзідэнта Пуціна паўплываць на тое, што адбываецца. Што такая заўвага ад Пуціна Лукашэнку прагучыць малаімаверна. Кіраўнікі беларускай і расійскай дыпламатыяў сёння заявілі, што крызіс на мяжы справакаваны дзеяннямі заходніх краінаў, якія паводзяць сябе небяспечна. Обвинения в том, что Беларусь якобы организует подобного рода потоки, они абсолютно беспочвенны. Младоевропейцы, так называемые, продолжают тянуть Европу и в рамках Евросоюза, и в рамках НАТО в сторону нагнетания конфронтации и с Белоруссией, и с Российской Федерацией. А вось з вуснаў Александра Лукашэнкі гучаць меней дыпламатычныя выказванні. Здесь всегда, на этом куске земли в центре, все войны разворачивались. Отсюда все начиналось. Вакол памежжа працягваецца супрацьстаянне палітычных сілаў, узмацняецца і гуманітарны крызіс. Паводле інфармацыі польскіх уладаў, на беларускім баку мяжы знаходзіцца ад 2 да 4 тысяч мігрантаў. За падарожжа ў беларускі лес людзі плацяць больш за 10 тысячаў еўра. Зрэшты, некаторым удалося апынуцца на польскай тэрыторыі пасля сапраўдных пакутаў у Беларусі. Приехали белорусские милиционеры, пришли пограничники, поставили нас на колени, солдат пнул меня ногой в лицо, так что я потерял сознание примерно на пару минут. Он сломал мне нос, лицевую кость, и мои глаза распухли вот так. Еўрапейская рада разгледзіць магчымасць фінансавання будаўніцтва інфраструктуры для абароны межаў Польшчы. Праз міграцыйны крызіс у Еўропе ўсё часцей гучаць заклікі да хутчэйшага ўвядзення 5-га пакету санкцыяў супраць беларускага рэжыму. Абмежаванне, імаверна, не абмінуць і кампанію «Белавія». Ян Маравіцкі, Юлія Цяльпук, Белсат. Непадалёк ад польска-беларускай мяжы знаходзіцца здымачная група Белсату. Слова Змітру Міцкевічу.
Роўненька за мною пачынаецца тэрыторыя, на якую распаўсюджана надзвычайнае становішча. Уехаць туды могуць альбо мясцовыя жыхары, альбо прадстаўнікі сілавых структур. І вось менавіта ў гэтай мясцовасці, недалёка ад вёскі з цудоўнай для беларускага вуха назвай Крынкі, сёння ўначы у некалькіх групаў мігрантаў атрымалася такі прарвацца на тэрыторыю Польшчы. Аднак у хуткім часе іх затрымалі польскія сілавікі. Прэс-сакратарка падляскага атраду памежнай аховы Катажына Здановіч пацвердзіла. Ostatniej doby udale mieliśmy 599 prób. На працягу апошніх сотняў было 599 спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Усе гэтыя спробы мы прадухілілі. Выдалі 48 пастановаў пакінуць нашу краіну. Затрымана было 9 замежнікаў, 5 з іх жыхары Лівану, 3 Іраку і 1 Сірыі. Яны будуць падаваць дакументы на міжнародную абарону. За дапамогу ў нелегальным мінанні мяжы затрыманыя 3 грамадзянаў Літвы, Расіі і Швецыі. За гэта ім пагражае да 8 гадоў пазбаўлення волі. Аднак галоўны кантрабандыст людзей і віноўнік міграцыйнага крызісу пакуль такога тэрміну не атрымае. Што праўда, ягоныя дзеянні таксама дакладна беспакаранымі не застануцца. Цалкам відавочна, што тое, з чым мы тут сутыкаемся, з'яўляецца дэманстрацыяй дзяржаўнага тэрарызму. Мы павінны імкнуцца да блакавання рэйсаў з краінаў Блізкага ўсходу ў Беларусь, таму што мы ведаем, што гэта ўсяго толькі інструмент палітычнага шантажу. І нам трэба пачаць дыпламатычныя дзеянні ад Еўрапейскага звязу, ад Брусэлю да сталіц краінаў Блізкага ўсходу. Лукашенко разлічваў, што жорсткая пазіцыя Польшчы ў гэтым пытанні будзе сустрэнутая ў штыкі палітыкамі ў Брусэлі. Аднак шклоўскі дыктатар моцна пралічыўся. Варшава мае поўную падтрымку еўразвязу. Мы абмяркоўваем пытанне аб фінансаванні еўразвязам фізічнай інфраструктуры на мяжы і лічым, што неабходна будзе пацвердзіць здольнасць ЕС праяўляць салідарнасць у адносінах да краін, якія знаходзяцца на перадавой, абараняць свае межы, якія таксама з'яўляюцца межамі еўрапейскага звязу. Вот до этого и стоим уже вторые сутки, и завтра еще будем стоять. А по-вашему, как вообще, надолго это все? Это я не знаю. Ва ўсіх бакоў гэтай гісторыі ёсць разуменне таго, хто мусіць несці адказнасць за тое, што адбываецца на беларуска-польскай мяжы. Але пакуль выглядае, што Лукашенко імкнецца да новага вітка эскалацыі. Магчыма, вось такім самым шляхам выбіраліся з лесу мігранты, аб якіх нам распавядалі кіроўцы-дальнабойшчыкі. І вось калі гэтая эскалацыя міграцыйнага крызісу не будзе спыненая, то польскі бок можа разглядаць нават цалкам закрыццё мяжы з Беларуссю. У Киеве под будынкам амбасады Рэспублікі Беларусь украінскія і беларускія актывісты правялі акцыю пікет супраць дзеянняў беларускіх уладаў у дачыненні мігрантаў і стварэння крызісу на мяжы, ціску на краіну суседзяў. Сёння ж Украіна у знак папярэджання пагрозы нелегальнай міграцыі ўзмацніла ахову сваіх межаў з Беларусю. В соседних странах должны видеть, что белорусы, которые вынуждены были покинуть свою родину, поддерживают, до сих пор пытаются что-то делать. Мы ведаем, колькі каштуе беларуская віза в Анкаре, в Катары, в Ираке, да, дзе праз консульства выдаюцца гэтыя візы афіцыйна. Мы ведаем, хто зарабляе з дзяржчыноўнікаў, і фактычна гэта вось хваля мігрантаў, гэта справакаваны крызіс у цэнтры Еўропы з мэтай ціску і Лукашэнкі, і фактычна Расіі, якая падтрымоўвае режим Лукашенки, ціску на еўразвяз. Святлана Ціхановская ў Берліне. Яна працягвае сустрэчы з прадстаўнікамі кіроўных парламенцкіх партыяў. Кіраўнік кабінету Ціхановскай Валер Кавалёўскі з самай раніцы наведаў канцылярыю Ангелы Меркель. Былая канцлерка Нямецчыны, якая пакуль выконвае абавязкі, мелася патэлефанаваць Уладзіміру Пуціну ў справе міграцыйнага крызісу. І зараз з намі на сувязі наш корэспандэнт Сергей Подсасоны. Добрый вечер. Вітаю, Олесі, вітаю гаспадарства. Мы зараз знаходзімся на урачыстасці чытання Гельмута Шмідта, дзе літаральна праз некалькі хвілінаў выступіць і Святлана Ціхановская са сваёй лекцыяй. 20 хвілінаў пра Беларусь і беларусаў. Беларускія справы, беларускія пытанні і беларускія праблемы. Зараз мы бачым, што гучыць урачыстая прамова адкрыцця. Адразу пасля яе Святлана Ціхановская з лекцыяй. Яе пры
уваходзе павіталі вялікімі апладысментамі. Мы чакаем таксама на гэтую лекцыю спадарства. Ну а сённяшні дзень быў вельмі насычаны. Ужо уласна учора, калі Святлана Ціханаўская прыбыла ў Берлін, дзе сустрэлася адразу з дыяспарай у дзень падзення берлінскага муру, адразу ж накіравалася пасля гэтага да віцэ-канцлера Нямецчыны. Сёння гэта Бундестаг і сустрэча з асноўнымі лідарамі вядучых палітычных сілаў. А вось Валер Кавалеўскі перад гэтымі сустрэчамі быў у канцылярыі Ангелы Меркель і сапраўды тэлефанаванне адбылося Ангелы Меркель да Владзіміра Пуціна, што, праўда, падрабязнасці ёсць такія, што нібыта Пуцін параіў размаўляць з афіцыйным Менскам, а вось што казаў Валер Кавалеўскі. Давайте паслухаем. Гэтае пытанне вельмі турбуе немца. Мы бачым і на тэлебачанні, і на саміх сустрэчах тут, што гэта тэма нумар адзін. А з нашага пункту гледжання вельмі важна, каб Еўропа захоўвала адзінства і каб не адводзіла фокус увагі з таго, хто сапраўды вінаваты ў гэтым крызісе, а гэта Лукашенка, а на тыя краіны, якія вымушаныя зараз абараняцца. Міграцыйны крызіс – гэта тая тэма, якая абсалютна здамінавала ўсе сустрэчы і спатканні ў Берліне. Ужо сёння таксама з самай раніцы міністр замежных справаў Нямецчыны Хайка Маас выказаўся пра тое, што нельга размаўляць з Александром Лукашэнкам, ён не можа шантажаваць еўрапейскі звяз, трэба пашыраць санкцыі і таксама нельга дазволіць на выкарыстанне мігрантаў міграцыйнага крызісу рэжыму. Таксама Святлана Ціханаўская выйшла пасля сустрэчы з Бундестагу і пагадзілася нам адказаць на некалькі пытанняў. Самае галоўнае, што яна кажа, нельга ва ўсім гэтым міграцыйным крызісе забывацца, з чаго ўсё пачалося і што ёсць яшчэ і беларускія справы. Ситуация на самом деле очень сложная. Здесь понимают, что нельзя идти на переговоры, но как решить этот кризис пока тоже непонятно. Пока речь идет о помощи мигрантам на границе, о помощи Польше в удержании границы, также работа со странами, с которых прилетают самолеты с мигрантами. І спадарства, мы ў чаканні лекцыі Святланы Ціханаўскай. Вось-вось з хвіліны на хвіліну тут яна распачнецца. Гэта музей камунікацыяў у Берліне, чытанне Гельмута Шміта, нямецкага канцлера 1974-82 года, якога не стала ў 2015. І дэмакратыя – гэта прыярытэт, гэта пасыл гэтых чытанняў. Ужо заўтра таксама шэраг сустрэчаў, у тым ліку размовы, развагі пра культуру мае быць на гэтай сустрэчы і нобелеўская лаўрэатка па літаратуры Святлана Алексіевіч. Безумоўна, мы будзем сачыць за тым, што адбываецца ў Берліне. Ну і зараз таксама слухаць лекцыю і абавязкова пра ўсё распавядаць на Белсаце, пісаць у нашым тэлеграм-канале, на старонцы, на Фейсбуку. Будзем сачыць за падрабязнасцямі. Алесь? Дякую, коллега, специальный корреспондент Белсату Сергей Подсасона наўпрост з Берліну. Працягваем Белсат, працягваем аб'ектыў. У Менску сёння агучылі вырак у справе Міколы Дзядка. Журналіста, блогера і актывіста анархісцкага руху прызналі вінаватым адразу па 3 артыкулах і далі 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Падрабязней Валера Руселік. 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Вырак для палітзняволенага Міколы Дзядка агучыла сёння суддзя Менскага гарадскога суду Анастасія Папко. Актывіста анархісцкага руху, журналіста і блогера прызналі вінаватым адразу па 3 артыкулах. Маўляў, захоўваў дома бутэлькі з запальнаю сумессю, арганізоўваў масавыя беспарадкі, а таксама заклікаў праз інтэрнэт да дзеянняў шкодных для нацыянальнай бяспекі. И для Николая, и для нас этот приговор, безусловно, был ожидаем, потому что, по большому счету, мы понимали, что правосудия в Беларуси как такового нет, и объективного приговора быть, наверное, не может.
ждать каких-то чудес тоже не приходилось. Сваёй вины палітвязень не прызнаў ані па адным з артыкулаў, ды ацаніў суд над ім як пераслед за погляды, перакананні і памкненне гаварыць праўду. Паводле Александра Дзядка, бацькі асуджанага, менавіта ўпэўненасць у тым, што праўда на яго баку і дапамагае трымацца Міколе, незважаючы на катаванні пры і пасля затрымання, а таксама пазнейшы ціск за кратамі і падарванае ў выніку здароўе. Спадар Александр у мінулым і сам суддзя быў на ўсіх паседжаннях судзілішча над ягоным сынам і ў сваёй ацэнцы працэсу катэгарычны. Глубоко убежден, и в судебном заседании это нашло свое подтверждение, что объективных, достоверных, исчерпывающих доказательств виновности Николая в тех преступлениях, в которых его якобы обвиняли, абсолютно в деле нет. За што ж насамрэч пераследавалі ды судзілі Міколу Дзядка. І блізкія знаёмцы палітвязня ўпэўненыя, гэта помста яму і за ягоную актыўнасць, і за прыналежнасць да анархісцкага руху. Асаблівае стаўленне да іх заўважнае, таму што яны шмат хто актыўна ўдзельнічалі ў ўсіх гэтых падзеях. У людзей з гэтых рухаў часта былі навыкі вельмі важныя на фонавых падзей, там нейкія самаарганізацыі, там рэвалюцыйнае дзеянне, распаўсюджвала інфармацыю, як правильно стаіць в цэпках. Это штосьці, што людзі сапраўды маглі выкарыстаць ў гэтых умовах. І якраз у распаўсюдзе інфармацыі Мікола Дзядок шчыраваў найбольш. Заснаваўшы ўласны канал на Ютубе, а затым і ў Тэлеграме, ён стаўся першым у Беларусі, бадай самым паспяховым на ўсёй постсавецкай прасторы анархаблогерам. Некоторые до сих пор боятся даже в эмиграции показать людям свое лицо. А Микола показал, что если к людям выходить с открытым лицом, а не просто в маске говорить: «Привет, я такой-то, такой-то, и я анархист, и давайте разговаривать», то люди будут слушать и разговаривать. І яшчэ адзін важны і вельмі паказальны момант. Мікола навучаўся ў Польшы, аднак увесну 2020-го, калі ў Беларусі ўжо ўбіраліся ў сілу народныя хваляванні, кінуў навучанне і вярнуўся на радзіму. Зважаючы на тое, што многія папулярныя блогеры тады ўжо былі кінутыя за краты, а карнікі з Губазіку лічылі Дзядка асабістым ворагам, гэтае рашэнне азначала для яго велізарную рызыку. Мы с ним встречались на свидании после окончания предварительного расследования, следователь предоставил свидание, и он мне тогда сказал на этом свидании, прямо в следственном изоляторе уже находясь, что я абсолютно осознанно действую, я понимаю, что возможны страдания, переживания, невзгоды, трудности, проблемы, но я вынужден это все принять. Таму што калі праўда, то без кампрамісаў. Прынцып, які праз свае блогі і прасоўваў Мікола Дзядок. А праўда, як мы ўсе ведаем, рана ці позна, але абавязкова перамагае. Валер Руселік, Белсат. Абавязак тройчы ў дзень адзначацца ў дзяжурнага афіцэра, забарона выходзіць у краму без канвою, прафілактычная адпраўка ў штрафны ізалятар, адмова ў праве на датэрміновае вызваленне. Так у Беларусі парушаюць правы палітвязняў у папраўчых калоніях, установах адкрытага тыпу. Законных падставаў для гэтых абмежаванняў не існуе. Міліцыянты самі вырашаюць, каго пакараць. Пра гэта ініцыятыва «Байпол» расказала ў сваім чарговым расследаванні. Они-то думают, что делают это все тайно, что никто не знает, что потом эти заключенные, осужденные выйдут, будут бездоказательно о чем-то говорить, и это опять будет сотрясание воздуха. Но сегодня мы предъявили доказательства того, что и неоднократно предъявляем, что это системные действия, и эти системные действия подпадают под квалификацию особо тяжкого преступления, которое в том числе по нынешнему кодексу, Уголовному кодексу Республики Беларусь, караются смертной казнью, либо пожизненным заключением. Здзекі над зняволенымі гэта злачынствы супраць чалавечнасці, якія не маюць тэрміну даўніны, нагадаў Олег Талерчык. Следчы камітэт Беларусі тым часам завёў супраць «Байпол» справу аб экстрэмізме за стварэнне плана «Перамога». Гэта план схаванай мабілізацыі людзей і рэсурсаў для супраціўлення рэжыму Александра Лукашэнкі. Маючы адбыцца рэферэндум усё бліжэй, але пэўнасці з варыянтамі Канстытуцыі ўсцяж няма. Лукашенко вагаецца на тле мігранцкага крызісу і ўшчыльную заняцца абмеркаваннем новага асноўнага закону пакуль не спяшаецца. Госць праграмы «Размова Цыганкова» сёння аналітык Інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка. Гэта будзе неўзабаве, а ў мяне на гэты час усё. Да пабачэння.